Вітаю всех, я Эш, і сёння мы паглядзім дэмку гульні Каірн. Каірн. Вось, яна параскала ласку. Ну і так, мабыць, паговорым пра Summer Game Fest, што там было, што не было, ну калі людзі будуць хацець, а так глядзім дэмку. Вось. Ну і так, стрым пайшоў. Прабачце за эха. Так, ну што, все. Вось, калі мы хутка гэту пройдзем, то іншую дэмку паглядзім. Ну, пойдзем далей карацей. Ну, гэта будзе караценькі стрым, насамрэч, так што паглядзім, якая яна будзе. Насамрэч, гэтую гульню анансавалі яшчэ год таму, па-мойму. Вось, ну зараз выйшла дэмка, і мы яе паглядзім. Я тут яшчэ нічога не наладжвала. Міні-гульня. Мовы. Субтитры будуть. Вісінка. Мені здається, нам буде потрібен. Ну і гэта дэмка. І ў дэмкі нельга абраць лёгкую складанасць або цяжкую, можна только сярэднюю. Survival, выжыванне збалансавана, лезьце з дапамогай інструментаў і пітону. Захоўвайце прагрэс на кропках. По дефолту опції допомоги отключены. Окей. Hey, Climbot, go ahead, answer. Эй, бот, отказывай. Вітаю, Ава, гэта Крыс. Ты адказваеш на телефон калі-небудзь? Вітаю, Крыс. У меня няма зараз часу на размовы. Так, я просто хочу проверить, добра ли ўсё. Готовы ли ты? Я хвараю тебе. Ты будешь першым чалавекам, якой залезе на каме. Так, добра, я тебе ператэлефаную. Ну же, Клаймбот, я готова, давай гэта зробім. Горы завуць. Ну, кожнаму трэба размінка. І тут зараз у гэтым скаладроме будзем асновам навучацца. Ой, фреймрэйт. Ну, або гэта я не ведаю. Так спецыяльна зрабілі. Ага. Давайте сюда. Нога. Не сюда. Я націскаю квадрат, каб пачаць. І я вось спачатку мне даюць левую руку, я яе абіраю, за што схапіцца, націскаю квадрат, потым аўтаматычна пераключаецца на правую ногу. Я абіраю, куды паставіць.
потом левая нога и потом правая рука. Угу. І на аўтаматычна ставіць. Або чапляецца. Угу. Калі што, можна павярнуцца назад, напрыклад, да нагі на одно дзеянне назад. Нет. Угу. Идем назад. Угу. Утрымліваем кружок, каб спрыгнуць. Ну а так графіка мне падабаецца. Калі б яна яшчэ была лепш аптымізована, было б лепей. Но я гуляю на PlayStation 5 звычайна, калі што. Вітаю, беларус. Што тут да чаго? Пакуль гэта туторыял. Глядзі, я пачынаю лезть, і вось я левым гэтым стикам кірую, а абіраю куды, за што чапляцца, і вось я націскаю квадрат, і яна... Не. І яна аўтаматычна... Давай спрыгнем. Карацей, вось я падыходжу, і ў мяне першая гэта вось левая рука. Яна аўтаматычна абіраецца, то бок я не магу абіраць, што зараз правую руку або левую руку, то бок левая рука. Нажимаю квадрат, яна вось хапаецца, і аўтаматычна правая рука абіраецца. Зноў націскаю квадрат. Цяпер нага. Зноў квадрат, і левая нога квадрат. Зноў не дацягиваемся. Ну сюды давайте тыц. Тут звычайныя ёсць зацэпкі, не толькі гэты чырвоны. Я хвалявала, што тут толькі за чырвоны, а тут вось ёсць. Не, назад. Трэба яшчэ абережна трапляць на гэтыя вось. На гэтыя. Калі адна нага зверху, то можна трымаць уверх, каб яна цягнулась вышэй. Ну, або падцягнулась. Зразумела. Яна можа пацягвацца і ў бок у тэорыі, но гэта вельмі цяжка будзе для ног. Не. Топ. О, можна адпачнуць. Тихо.
Адчуваем. Сюда. Тон. О май гад. Ну такой не вельмі добрый. Ну ладно. И вниз. Стамина повернулась. R2 и вниз. До речі, у нас бот есть. Ось робот з нами. Ось. І на трохкутник повернуть його. Ось. Гульня Ані. Гульня автоматично обирає найлепшую руку або ногу, якую лепш наступную переставить на основе весу, потрыпліваемой кожнай кропкай опоры. Мы рэкамендуем гуляць з гэтым аўтаматычным абіраннем для больш хуткага і натуральнага геймплея. Но калі хочаце, можаце і ўручную все ўключаць, гэта ў наладах трэба абраць. Так. О, ён повертаецца. Так, ну что там далей? Сюда нам? А тут штосьці можна зрабіць? О, няма монеток. Put up with that entire film crew for a month to make this stupid documentary. Another one of Chris's genius ideas. The perfect opportunity to get some exposure. Yeah, well, he didn't have a camera in his face the whole time. Документалка, якую знялі з ёй, і не толькі яе трэба было лезці з камандай з'ёмачнай, гэта было дрэнна. Над хмарамі. Першыя паказы пачнуцца 12 красавіка. У 7 вечара. Першы паказ будзе прэм'ерны з рэжысёрам. Пасля таго, як яна залезла па самым небяспечным шляхам, Ава намагаецца першы раз у жыцці узайти по полностью отвесной муре Lightning-Struck каменя у пустоши Киблан. Вышыня 700 метров, ну именно гэтага адрэзка. Амаль полностью без зачэпак, карацей, роўны. Ніхто там ніколі не залазіў. Часопіс про нас. Ну, мы на вокладке. Ава, нашу кар'еру і нашы дасягненні. Лепшае адчуванне — гэта свабода. Лепшае адчуванне свабоды прыйшло да мяне спешл на 20 старонках і інфармацыя пра яе наступную экспедыцыю Камі.
Все туды почитаем. Бегать нельзя. О! Постер турыстычны Лаканай нацыянальны парк. О, 3 з 8. Яшчэ адзін пітон. О, заплечнік. То бок тут можна ўсё арганізаваць, насамрэч добра. Окей, я зразумела. Перапрацаваць. Так, ну мы тут надолго. Магчыма. Хаця ўсё роўна ляснемся і гэта ўсё зноў пераблытаецца. Увогуле гэта дэмка. Што я раблю? Ну вось прыгожа хоць стала. Барометр. Дрэўні, но ўсё яшчэ прадказвае надвор'е. Пітоны 6 з 8. Чыстая вода. Мел. Клаймбот. Адна з першых мадэлей. Ён мяне патруньванне нада мной і забірае мои пітоны, калі я лезу далей. Ну, падбірае. Не-не-не. Тяжко, тяжко, тяжко. Добро, что показали, что я на... Нет? Угу. А калі мы далезем да вяршыны, то тады толькі будзе збіраць бот стары, то бок. Ну, або пакуль мы не будзем на бяспечным месцы. Угу. Но зато калі мы вось яго ставім, мы зараз будзем у... Вось зараз. І мы адпачнем. І можна адчыніць рюкзак. А як яго адчыняць? Не, чакайце, я забыла. Угу, бачу. Так. Это важно. Зараз еще ведаць.
Ні, це була древна ідея. Почуваємо. А сам ж я гэта не продумала. Ну ладно. Ура! Захоўваем прагрэс. Сур'ёзныя гэтыя раны могуць быць фатальныя. Знайдзіце кропку перапынка і паставьце свой тэнт, каб захаваць прагрэс. І калі вы памроце, то вы павярнецеся да гэтай кропкі. Таксама ваш прагрэс аўтаматычна захоўваецца па сюжэту. Бок не толькі у гэтых кропках. Ну, карацей, яе яшчэ аптымізаваць на PlayStation дакладна. Ну ладно, пойдем. Гадаваць ежу, перавязаць пальцы, адчыніць заплечнік, пачакаць, адрамантаваць пітоны, выйсці. Паглядзець надвор'е. 10 ранку, надвор'е добрае.
Вода, шоколадки. Гэта... Ну, мы пакуль нічога не хацім. Ролтон або мівіна, што вам больш падабаецца. І чыстая вода. Ну, насамрэч, вода нават... І вось тут бачна, напрыклад, рэцэпт. Вода плюс... Або гэта малако. Вода плюс яйкі штосьці зробіць. Перавязаць пальцы. Пакуль все добра. Я не бачу нічога, што трэба перавязаць. Адрамантавалі один пітон. Самазакручваешся. Не ведаю, чаго будзем чакаць, так што пойдзем. Захован прагрэс. Дзень першы. Поўдзень. Ну, вось тут лазяць таксама. Тэлефануюць. Again. Who's it now? Chris? Хто гэта зараз? Крыс? Наомі? Don't pick up. I'll take care of it later. Не будем падымаць. Я, калі што, перезвоню. Карацей, флаер, каб не мусарілі этой скалалаза, то больш і больш забруджвання ў гарах. Гора гэта не свалка. Прыбірайце за сабой. Постер пра местных жывёл з піка. З той же сям'і, што і кралі і зайчыкі. Пікас або очатоны добра адаптаваны да жыцця на вышыні. Гэты всеядныя, вядомыя за сваімі вострымі вострым свістам. Іх цяжка прыкмеціць. Яны убегаюць у камяні, калі бачаць небяспеку, або проста зрываюцца ў зямлю. Мапа Тензена. Знайдзіце множнасць шляхоў. Два лёгкіх пад'ёма, 3 сямейных пад'ёма, 3 спартыўных і 3 супер-пупер эндюранс. Так, ну тут яшчэ одна кропка адпачынку. Все, мне не трэба зараз ставіць нічога. Так, ну Торі можна тут палезці. Тут лёгка павінна быць. Ой, тут штосьці. З-за гэтага таго, што за оползня там зачынен той шлях. І там, магчыма, таксама зачынена. Зараз у дэмкі. Ну, вось тут легко будзе залезці, мне падаецца.
планаванне пад'ёма. Ну я ўжо бачыла L1, каб далей яшчэ адзуміцца і паглядзець. Ну і вось наш шлях. То бок, калі мы будзем лезці, мы можам бачыць, як мы. Если, ну вось тут добра, лёгка будзе залезці. Ну. Вот тут можно. Вон там можно. Ну, полезли тут.
А там што рабіць? Пераскочваць? Мне проста нават хочацца залезці і паглядзець, што далей рабіць. О, вода. Угу. Давайте паглядзім, што тут рабіць. Угу. Cool. Угу. Climbot, recover pittance. Упс.
Но я натиснула, что мне сказали. Так. Зато мы уже ведаем, як бегать. Угу. Ну гэта тут супер. Яна прям як танк бяжыць. Дубль 2. А зараз подумала, мабуть, злева ў гэты раз палезть. Трэба было, ну ладно. Ой. Я не туда немного полезла, ну ладно.
Are you ready for Cammy? Готов до Кемі. Doesn't look so bad, does it? Виглядає не так уж і древно, не так ли? Віншуємо. 40 хвилин. Один раз упали и померли. Спочатку туди-сюди. Дякую за те, що погуляли у демку. О, можна змінити надвор'е. Калі хотите нас падтрымаць, то можете дадаць у пажаданую гульню. Ой, ну, ноч прыгожая прям. Ой, гэта бамбічна прям. Холодно. Ранак. Дзень. Худенько. Геймбекерс. О, еўрапейская студыя. Так, ну што, тады пераключаемся на іншую дэмку якую-небудзь. Гэта тады трэба пераключыцца на компік. Як каму спадабалась, не спадабалась. Ну, такая медытацыя. Я прям лазіла і адпачывала. Ладно, пераключаюсь тады зараз. Цікава. Так? Ну, гэта гульня экспіріенс, хутчэй. То бок, тут мала, мне падаецца, сюжэта будзе, хаця напісана, што будзе захоўвацца на сюжэтных момантах гульня. Так што, магчыма, тут будзе яшчэ сюжэт. Ну, такі сярэдненькі. Хаця, мабыць, мы сустрэнем кагосьці там у гары, і трэба будзе дапамагчы, там эвакуяваць чалавека, якой таксама там загубіўся. Або там павредзіў сябе што-небудзь божахна. Так, ладно.
Так, прабачце, тут, калі кажись, усталёўваецца яшчэ дэмка. Ну ладно.